Драйсе копиек с билет. Мы хотим на этой петле Нестерова покрутиться. Крутились там до раницы, а я ни на хвилину не заснул, вот так крутил их там, да. Ну и теперь еще одна наша героиня. Это лёс будет зусім інший, чем у моих ранейших героинь. Хася Прусліна, ведаеце, я вырос на такой зацішнай полацкай вуліцы, дзе беларусы тады у 60-е гады былі нацыянальнай меншасцю. Там жылі габрэі, і там, асабліва ўвечары, все размаўлялі на ідышы. І таму мы, хлопчыкі беларускія, таксама збольшага ведалі ідыш, ведалі сотні слоў там і маглі таксама поразумецца на ідышы. Памятаю, калі прыходзілі ў парк атракцыёнаў, там Роза Саламоновна сидела, я падыходзіў і казаў: драйсе копіек з білет, як і ўсе астатнія. А муж Розы Саламоновны, Ізраіль Моісеевич, праславіўся тым, ён быў вартаўніком у тым самым парку атракцыёнаў, ён праславіўся тым, што калі ён быў на дзяжурстве, прыйшлі два да яго милицианты и загадали, жидяра, кажа, мы хотим на этой петле Нестерова покрутиться, да? Вот, давай-ка, заводи там. Ну, и он их посадил, завел, пошел в свою будку, и они крутились там до раницы. Уже летний, один, правда, потом до одного дойшло, он начал стрелять с пистолета, их отдратовали. Они уже непритомные были. И потом, калі перед ад'ездом в Израиль, вот на свою историчную родину, гэты вартаўнік казаў, что его там спрабавалі судить, але он доказывал, что он заснул, там, он кажа, я ни на хвилину не заснул, вот так крутил их там, да. Это так, до слова. Так вот, напэўна, недзе на таких самых вуліцах у Менску их там сама хапала, выросла, вот и Хася Прусліна. А калі пачалася вайна, яна праводзіла мужа у войска, засталася з двума дзеткамі, з хлопчыкам і дзяўчынкай, і маленькага сына забілі ў час карнай акцыі у гета ўжо ў Менскім. Час ад часу туды врываліся, просто адкрывалі таксама агонь, загінуў гэты хлопчык малы, а дачку ўдалося, яна такая белявая была, блакітнавокая, дачку ўдалося адправіць неяк, выратаваць, адправіць у дзіцячы дом. А Хася узначалила у гета одну з подпольных десяток еврейских. Таких десяток было 13 у Менскім гета, і яны наладзілі сувязь з менскім гарадскім падпольем. А гэтым падпольем таксама кіравалі ў значнай ступені габрэі. Мы ведаем, што ёсць вуліца Казінца ў Менску. Вот. Ісай Казінец быў габрэйскага паходжання, таксама менскі інжынер. Вот. І вот это вот Маша Брускіна, мы памятаем этих павешаных 12 этих падпольшчыкаў, таксама з габрэйскай сям'і. Вось. І Хася потым удалося ёй вырвацца з гета. Вот, яна пайшла ў партызанскім аддзеле, трапіла адразу на подозрение асабістам, хотели расстрелять як немецкую шпионку, но это просто абсурдно было, відавочна, что яна была габрэйкай, тым больш былі і документы з Менскага гета. Карацей, яе пакінулі ў спакоі, дапамог адзін з яе студэнтаў, на педагогам была перад вайной, які таксама быў в этом партызанскім адрадзе, закінуў за яе слова. І пасля вайны яе выклікалі там в адзін чыноўніцкі кабінет, і адбылася такая размова. Хася Менделевна, чаму б вам не пакінуць сабе падпольнае імя, не змяніць нацыянальнасць? Хася отказала, что она хочет застаться габрейкой. И тады гаспадар кабинета сказал, не габрейкой, а жидовкой бархатой. Может быть, не усім вядома про тое, что
гэты культываваўся антысемітызм. Пасляваенныя часы, і гэта справа справа гэтых шкоднікаў, габрэйскіх дактароў, але і пасля таго, як эту справу закрылі пасля смерці Сталіна, все роўна гэты антысемітызм на самых розных узроўнях існаваў, і савецкія ўлады не прызнавалі Халакост. Не прызнавалі Халакост. Вось. І больш за тое, скажам, калі казаць пра падпольшчыкаў, прыватнасці менскіх падпольшчыкаў, то гэта менскае падполле не кантралявалася савецкай уладай. Вот Ісай Казінец, там іншыя, яны на пачатку асабліва яны дзейнічалі самастойна. Да, былі савецкімі патрыётамі, вот. І над імі вісела, хоць яны там былі павешаныя, расстраляныя, над імі вісела страшнае падазренне, асабліва над тымі, хто застаўся жывы, што яны былі здраднікамі радзімы. І вот Хася пачала змагацца за аднаўленне праўды, пісала сотні лістоў, розныя інстанцыі, спрабавала чытаць лекцыі такія, без дазволу, пра менскае гета, пра гэтых падпольшчыкаў. Яе таксама пачалі абвінавачваць в антысавецкай дзейнасці, але ўсё-такі прыйшоў час, калі ў 1960 годзе маскоўскі часопіс «Камуніст» надрукаваў пасля шматлікіх зваротаў Хасі Пруслінай, і не толькі яе, надрукаваў першы артыкул, дзе менскае падполле прызнавалася, так бы мовіць, легітымным, што гэта было ўсё-такі падполле савецкіх патрыётаў, воль жорстка разгромленыя потым немцамі. І тады праз 5 гадоў, у 1965 годзе далі званне героя Ісаю Казінцу. Да гэтага ён таксама быў пад падазреннем. Таму з гэтай прычыны я вырашыў, што сярод маіх гераінь будзе і Хася Прусліна, якая добрае імя сваіх суайчыннікаў, антыгітлераўскіх патрыётаў здолела аднавіць. Ужо пасля яе намаганняў была напісана эта кніга «Руіны страляюць в упор», там фільм быў зняты. Так што дзякуй спадарыня Хася, і яе дачка, дарэчы, уратаваная, яна цяпер жывая, і не так даўно я прачытаў яе ўспаміны пра маму.